Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Палац Друцкіх-Любецкіх у Шчучыне. Класіцыстычная кан'юнктура часу ў галантным свеце неспасціжнага мадэрна. Найскладаны ордэр, бесперапынная пластыка фасада і нават ландшафт аддадзены ва ўгоду вытанчанай рытміцы французскіх сцен. Палац абавязаны стаць новым трыанонам барочнай Беларусі. Які сакрэт хаваюць гэтыя жаноцкія выгібы рафінаванай архітэктуры? Архітэктуры Беларусі. Шчучынскі палац узводзіўся па праекце аднаго з самых модных архітэктараў свайго часу – Тадэвуша Раствароўскага. Па невядомых прычынах будаўніцтва ішло вельмі павольна і завяршылася толькі на парозе бальшавіцкай рэвалюцыі. Магчыма, гэта было звязана з хваробай самога князя Друцкага-Любецкага. Праект палаца ў Шчучыне падобны да палаца Малы Трыанон на тэрыторыі Версалю, рэзідэнцыі французскіх каралёў. Будынкі маюць шмат агульнага. Акрамя ўсяго іншага, абодва будынкі абавязаныя былі стаяць на стыку сыходзячага ў нябыт барока і зусім яшчэ юнага класіцызму. Шчучынскі палац Друцкіх-Любецкіх з'яўляецца адным з сапраўды вельмі цікавых прыкладаў, калі помнік у стылі неокласіцызма з'явіўся не ў час. Канец 19 стагоддзя, эпоха, калі ў модзе быў мадэрн, розныя віды гістарызму. Можна сказаць, што гэты палац спазніўся роўна на стагоддзе. Вось калі б яго пабудавалі пад канец 18-го, пачатку 19 стагоддзя, ніхто б ніколі не задаў пытанне, чаму. А так, канешне, яно з'яўляецца, і адказаць на яго, магчыма, мог бы сам гаспадар. Мы ж сёння можам проста думаць, меркаваць, што натхніла архітэктара ідэя стварыць штосьці падобнае тут, у Беларусі, падобнае на Версаль. Канешне, не ўвесь каралеўскі шыкоўны палац, а вось адзін з яго павільёнаў, так званы Новы Трыанон. Яго не трэба прадстаўляць, гэта быў адмысловы дом, палац, зроблены для палюбоўніцы Людовіка XV, славутай мадам де Помпаду. Вядомасць гэтага новага Трыанона, яго сціпласць, яго вытанчанасць натхняла архітэктараў па ўсёй Еўропе рабіць штосьці падобнае, і, магчыма, Шчучынскі палац ёсць аналогіяй, падабенствам якраз новага Трыанону, але ў нас на Гарадзеншчыне. Двухпавярховая мураваная рэзідэнцыя была пабудавана ў выглядзе шырокага прамавугольніка на высокім мураваным цокалі. З агульнага аб'ёму лёгка вылучаюцца з боку галоўнага фасада тры ўзаемазвязаныя аб'ёмы. Сярэдні, цэнтральны, адсунуты злёгку ўнутр аб'ём быў ніжэй бакавых і ствараў на галоўным фасадзе порцік з дзвюма калонамі іанічнага ордэра, якія фланкіруюць галоўную вось фасада. Частка фасада, замкнёная порцікам, мела на ніжнім паверсе шырокія ўваходныя дзверы, а па баках яшчэ больш шырокія, амаль квадратныя вокны. Верхні паверх унутры порціка мае такія ж па шырыні, але больш нізкія вокны. Сцяна ўнутры порціка была расчлянёна вертыкальна 4 пілястрамі. Дзвярныя і аконныя праёмы мелі налічнікі. Калоны падтрымлівалі бэльку, пакрытую лепкай. У цэнтральнай частцы яна завяршалася закругленай сценкай, якая прызначалася для гербавага шчыта. Іанічны ордэр. Усё ж такі ён рэдкі, ён цяжэй выконваецца, чым дарычны.
роўна пройдзены, але мне здаецца, крышачку яны перастараліся. Ёсць канэлюры. Канэлюры – это такія жалабкі, якія цягнуцца на ўсім ствале гэтай калоны. І тут яны зроблены на ўсіх калонах двух па цэнтру і на ўсіх пілястрах уздоўж усяго фасада. А гэта дробненькія такія элементы. Такі фасад, падзелены на 3 часткі, гэта такі маштаб крупнаваты. Але дробныя гэтыя элементы некалькі парушаюць гэтую маштабнасць. Але ў гэтым будынку ёсць яшчэ адна асаблівасць. Ён узняты на такі подым. І добрая такая маршавая лестница вядзе туды, наверх. На першы паверх мы ідзем па лестнице. І гэта сур'ёзна. Гэта вось такі прыём заўсёды павышае архітэктуру любога аб'екта. Значнасць яго, маштабнасць. Там можа стаяць вельмі простенькае нешта, але калі яно ўзнята, другая гаворка. Тут гэта вельмі добра улічана. У Вітрувія іанічную калону прынята было інтэрпрэтаваць як вобраз цудоўнай сталай жанчыны, а іанічны ордэр як выраз яе грацыі. Такая калона дзеліцца на 3 часткі – падстава, ствол і капітэль. База сама абапіраецца на квадратную ў плане пліту – плінт. Капітэль адрозніваюць валюты – здвоеныя спіральныя арнаменты. Валюты выглядаюць як завіткі, а збоку злучаюцца паміж сабой валамі, званымі балюстры. Унутраная планіроўка рэзідэнцыі мела нерэгулярны, інакш кажучы, калідорны характар. Жылыя памяшканні ў асноўным групаваліся ўздоўж галоўнага і 2 бакавых фасадаў, а з паркавага фасада размяшчаліся парадныя памяшканні. Палац складаецца з шэрагу невялікіх прастакутных пакояў, дэкаратыўнае ўбранне якіх грунтуецца на выкарыстанні прамых ліній, светлых халодных колераў, скупасці пластычных сродкаў, адпавядае вытанчанай стрыманасці і высакароднай грацыі вонкавага аблічча. Патрабаванні да інтэр'еру ў стылі класіцызма былі фактычна тымі ж, што і да архітэктурных аб'ектаў. Маналітнасць канструкцый, выверанасць ліній, лаканічнасць і ў той жа час вытанчанасць. Інтэр'ер стаў больш светлым і стрыманым, а мэбля простай і лёгкай. Часта выкарыстоўваюцца і егіпецкія, грэцкія або рымскія матывы. Прасцей кажучы, задума будаўніка адрозніваецца крышталёвай яснасцю. Ён выкарыстоўвае простыя і строгія геаметрычныя суадносіны. Дарэчы, вось гэта галоўны фасад. Чаму жылыя памяшканні на галоўны фасад? Тут больш сонца. Тут больш сонца, яго хацелася падхапіць. А парадныя залы па большасці выкарыстоўваюцца ў другой палове дня, і там ужо сонца, а можа і перашкаджаць нам адходзе. Таму вось так вось размяшчэннем гэтага будынка зрэагавалі на месца, на тэрыторыю. Усе 4 фасады Шчучынскага палаца розныя, але кожны з іх уяўляе сабой варыянт той жа самай тэмы. І гэта ўзмацняе ўраджанне цэльнасці і адзінства. Фасад, які выходзіць да адкрытай прасторы, успрымаецца з самай далёкай адлегласці, трактаваны найбольш пластычна. 2 прыстаўныя калоны утвараюць падабенства маленькага порціка. Прыгажосць здабываецца з гармоніі простых, лёгка ўспрыманых формаў. Шчучынскі палац Друцкіх-Любецкіх узнік на старым месцы. Там ужо была шляхецкая сядзіба, вакол якой быў разбіты, кажуць, шыкоўны парк, да якога прыклаў руку Станіслаў Юндзіў. Гэта вельмі вядомы беларускі батанік канца 18 стагоддзя. На жаль, гэтага ўсяго не захавалася, але традыцыя ўсё ж была, пераемнасць існавала. Сам род Друцка-Любецкіх быў параднёны з мясцовымі сцэпіонамі Дэлькампу, і яны разумелі невыпадковасць таго, што тут стаіць іх архітэктурны шэдэўр. Да 1939 года, гэта заходняя Беларусь, гаспадары тут спакойна жылі, і да апошняга часу яшчэ быў жывы апошні гаспадар, які нарадзіўся ў гэтым палацы.
Шчучынскі трыанон са сваімі мініятурнымі памерамі, з велічэзнымі вокнамі, якія надаюць пабудове дзіўную лёгкасць, належыць да ліку характэрных для 18 стагоддзя вытанчаных паркавых павільёнаў. І ў той жа час строгасць формаў і лаканічнасць рашэнняў робяць яго выдатным узорам класічнай архітэктуры. Архітэктура класіцызму ў які раз пасля рэнесансу, звяртаючыся да невычэрпнай спадчыны антычнасці, выконвала сацыяльны заказ манархічнай дзяржавы. Класічныя збудаванні павінны былі падкрэсліваць лагічнасць і веліч статус-кво. Асновай архітэктурных сродкаў класіцызму стаў ордэр у прапорцыях і формах больш блізкі да антычнасці, чым у дойлідстве папярэдніх эпох. У пабудовах ён ужываецца такім чынам, што не зацямняе агульную структуру збудавання, але становіцца яе тонкім і стрыманым акампанементам. Пластыка палаца Друцкіх-Любецкіх разлічана на фіксаваную кропку гледжання і адрозніваецца згладжанасцю форм. Момант архітэктурнай рытмікі не парушае яго пластычнай замкнёнасці, зацыкленасці фасада і спакойнай устойлівасці. Асноўныя элементы ілюзорнага дэкору – лінія і святлацень. Лакальнае святло выразна выяўляе прадметы і пейзажныя планы, што набліжае прасторавую кампазіцыю аб'ёма будынка да кампазіцыі сцэнічнай пляцоўкі. Дэкарыраванне галоўнага фасада было арыентавана на стварэнне такіх вытанчаных форм, і іанічны ордэр тут не выпадковы. Гэта такая, дзівосная, прыгожая вельмі і не надта так шырока выкарыстоўваемая форма ў архітэктурнай дэкарацыі. Гэтыя две калонцы па цэнтру калонкі падтрымліваюць наверсе такі і франтончык, не франтон, яго не назавеш такім франтонам, фігурны франтон невялічкі, які перарастае у агарожу, балясы цягнуцца па версе карніза і пераходзіць гэта ўсё на бакавыя часткі галоўнага фасада і акаляюць гэты будынак навакол. Такога у нас не так часта пабачыш у нашай архітэктуры. У архітэктуры палаца парадаксальна спалучаюцца рокальная лёгкасць і класічная строгасць. Вакол яго быў створаны адмысловы свет, у тым ліку штучнае возера, якое аддзяляе палац ад астатняга горада. Жыхары мястэчка былі упэўненыя ў казачным багацці Друцкіх-Любецкіх, што нават сцвярджалі, што рыба ў сажалках мае залатыя кольцы ў носе. Па іх прыкладзе магнаты і багатыя шляхцічы на Шчучыншчыне ў 19 стагоддзі пачалі будаваць шыкоўныя сядзібы з рэгулярнай планіроўкай. Неокласічны будынак, створаны з сіметрычнымі фасадамі, калонамі. Усё гэта сапраўды адпавядае стылю класіцызма. Асноўны аб'ём трошкі сунуты назад і зроблена мансарда, што таксама можна разглядаць як такую прыкмету заходнееўрапейскай, французскай архітэктуры. 20-е стагоддзе шмат разоў выпрабоўвала палац на трываласць. І, канешне, Першая сусветная вайна, далей другая, папсавала аздобу, і шмат якія элементы проста не перажылі гэтае ліхалецце. Пасля заканчэння Другой сусветнай вайны ў палацы размяшчаліся розныя адміністрацыйныя установы. Потым ваенная частка. Пасля яе расфармавання палац паступова прыходзіў у заняпад. На дадзены момант ён адрэстаўраваны і аддадзены на патрэбы горада. Але ж тут не засталося нічога ад мінуўшчыны радавога гнязда, акрамя цагляных сцен. Зрэшты, класіка на то і класіка, каб глядзець панад прасторай, панад часам і чалавекам.